Середня школа номер 14 города Селигорска. Кондрат Крапива. Вол и Авадень. Гарачым летнім днем вол з двора вывяртаўся, напрацаваўся, аж хістаўся. За ім жа куча аваднёў ляцела роем. Вядома тут, з якім настроем. Ісці мог вол, глядзеў сярдзіта навакол, гаў хвастом, круціў рагамі і біў па чэраве нагамі. «А, сябар, добрый дзень!» — сказаў лісліва Авадзень, усеўшыся валу на спіну. «Як я цябе люблю, які ты мілы! Цябе я, сябар, да магілы ніколі не пакіну. Я ўсюды за цябе пайду, у агонь, і ў нетру, і ў ваду. Цяпер жа вось да стойла давяду. Але чаму ты такі злосны? Адстань, пракляты крывапес, і без цябе мне млосна. Я ведаю цябе, паршывец!» Отказал сердито вол у отказ. Потом хвостом по спине раз звалюся той, як сном далоў. Нямала ёсць павадыроў, якія любяць люд працоўны, затое толькі безумоўна, што любяць яго кроў. Прамоў тых здраніцкі ўрачыстых, дымоўна чулі мы і ад фашыстаў, але яны даждуцца дня змахнуць і іх як авадня.